Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыо і Е-прамовы. Афіцыйнага старту прэзідэнцкай кампаніі яшчэ не было, а скандалы выбарчыя ўжо ёсць. Першая не стрымалася Ганна Канапацкая, якая заподозрила, што лідера аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Козлова покусала Ярмошина. За пераемніка на пасадзе старшыні партыі заступаецца экс-кіраўнік АГП Анатоль Лябедька і называе Ганну Канапацкую чалавекам з палітычнага экскорту Лукашэнкі. Што гэта? Страта маральных арыенціраў ці звычайная палітычная барацьба? Пра мараль і выбары пагаворым з маімі гасцямі у студыі. А гэта былы кіраўнік аб'яднанай грамадзянскай партыі, кіраўнік цэнтра еўрапейскі дыялог і чалавек-будильнік Анатоль Лябедька, а таксама блогер, дизайнер Стась Карпаў, высокамаральны у сацыяльных сетках чалавек. Добрый день, шановное господарство. День добрый. Скажите, подставил и принизил. Ну, ухвалил, да. Я рыхтуюся до того, что ты мне откажешь. Спадар Анатоль, як чалавек, які ў палітыцы даўно, а ўвогуле, скажите, вы припомните падчас нейкіх папярэдніх кампаній такая вось жорсткая і без, в прынцыпе, выбару выказванняў і слоў барацьба была раней? Ну, чаму не? Было? Ну, барацьба заўсёды... Не, я маю на увазе, вот как вот так вот где-то там в интервью, падчас там, ну, сацыяльных сетках, там, можа быть, там, ці яшчэ дзе, каб вот так вот адзін аднаго палівалі брудам, скажем прямо. Ну, не сакрэт, што гэтую функцыю ў свой час выконвала беларуская тэлевізія. Былі спецыяльна абучаны гэтаму асобы, і мы ведаем іх прозвішчы. І яны выконвалі за дзяржаўны кошт на дзяржаўнай тэлевізіі. І яны гаварылі ўсё, што заўгодна пра апазіцыю. Ну, гэта былі супернікі такія з розных лагероў, а каб вот паміж сабой. А хто паміж сабой? Ну, вось прадстаўнікі дэмакратычных сіл. Вот вы дэмакрат? Ну, я лічу, што я носьбіт дэмакратычных ідэяў, каштоўнасцяў, так. Ну, вот паміж дэмакратамі раней былі такія абвінавачванні і такія словы дапускалі яны адзін у дачыненні да аднаго? Мне падаецца, што мы ў цэлым вот здрабніліся і здрабнілі дыскусію. Вот я хочу сказаць некія рэчы агульныя, але яны вельмі важкія. Я такі гарачы прыхільнік ідэі праймеріз. І быў адным з рухавіком гэтай ідэі ў 2010 годзе. На жаль, тады не было такога кансенсусу, і мы не прынялі ідэю праймеріз. А магчыма, калі б яе прынялі, то не адбылося б плошчы вот свае такім негатыўным сцэнары, у такой негатыўнай рэалізацыі. Але сёння я хочу сказаць, што я не ў рэалізацыі сцэнара праймеріз. Вот гэта вельмі важна для разумення ўсіх астатніх дэталяў. Я ж адразу сказаў, што я запрасіў вас як экспертаў. Як экспертаў, так. Так вось, што датычыць, я не абараняў там Міколу Козлова. Я проста абараняў праймеріз ад самага горшага сцэнарыю, які ён можа быць. Таму што ён можа быць альбо пазітыўным накірункам дзейнасці, і ён насамрэч можа прывесці да нейкіх зрухаў пераменаў, а можа пераўтварыцца проста ў дыскрэдытацыю гэтай ідэі. Вот чаго б мне не хацелася. А тое, што адбывалася перад гэтым, дае мне падставы, як эксперту, гаварыць, што насамрэч запушчаны якраз сцэнар дыскрэдытацыі ідэі праймеріз. І гэта небяспека. Калі гэта не абавязаны разумець шараговы грамадзянін, так, то пэўная частка, асабліва з кіраўніцтва палітычных партый, яны мусяць гэта разумець. Рэакцыі адэкватнай, на мой погляд, не было ні з боку палітычных партый, ні з боку тых, хто, напрыклад, у Фейсбуку, ну, з'яўляюцца такімі маральнымі аўтарытэтамі. Я не бачу такіх пастоў пасля вось таго, што з'явілася ад імя ад былой дэпутаткі палаты прадстаўнікоў, гэта 18 лютага адбылося.
26-го я толькі адказаў. Да гэты час я сам глядзеў на сітуацыю. Но хто-то адкажа nejakім чынам, бо там была дыскрэдытацыя, там была хлусня, і гэта было вельмі дрэнна для самой ідэі праймерис. Ну, тым не менш, вот адзін з маральных аўтарытэтаў у сацыяльных сетках адказаў прынамсі на ваше відэо, якое вы запісалі 26-го. Я не на відэо. Я адказаў, я там написал и про Северинца, и про Конопадскую, и про Ковалькову, ну, все одразу, и про Анатолия. Ну, не треба казать, что я засяродзіўся. Я так тонким слоем размазал. Что выклікала твое, Стась, вот, ну, некие там абурэнні, скажем так? Ніякага абурэння. Па-першае, я да ўсіх стаўлюся добра. То бок няма такога персонажа, напэўна, у нашай апазіцыі, вось да якога я бы перманентна адчуваў нейкія там негатыўныя, моцныя негатыўныя эмоцыі. Яны, тыя, да какой адчуваю негатыўныя эмоцыі, яны по другі бок сядзяць. І все гэта мілыя людзі, просто іншае пытанне, што это все калгас. Ну, гэта ўсё калгас. І, ну, просто хацелася б, ну, не я павінен паважаць там гэтых людзей, хацелася, каб яны самі сябе паважалі. Ну, не ў тым плане, што яны павінны там хадзіць там з правільнай паставай і гэтак далей, але просто, ну, з гэтых людзей же ствараецца агульная карцінка. І калі кожны з іх паасобку выглядае крывавасценька, ну, то і карцінка у нас будзе крывавасценькая. Таму што, калі пачынаецца, ну, па-першае, любая эскалацыя, яна з чым добрая? Тым, што ты спачатку, ну, ўсё у вас добра. Пасля ты нам сказаў одно слово, табе ў адказ 2, ты там праз тыдзень яшчэ 3, пасля табе 4 там адказваюць. Калі чалавек, зараз пра Конопадскую кажу, адразу са старту вывальвае ўсё, допустим, прямым переносным сэнсе все, што мае. Ну, я, допустим, про Северинца зараз скажу, да, про тое, што ён там галацьба і так далей, то мне цікава, чым яна будзе займацца далей. Ну, адзінае ж і застаецца, допустим, там, я не ведаю, парыцца ў ягонай сметніцы і знайсці там пустую бутэльку пластикавую з-пад расійскага алея. Пасля казаць, ну, вот ён расійскі алей купляе, ну, што яшчэ яна можа зрабіць? Ну, то бок трэба ж, каб, ну, драматургія развівалася, разумееце, неяк. А тут адразу все так, да-да-да, все про аднаго сказалі, як бы, ну, і все, сидим ровненько, як бы обтекаем. Вось, это першае. Ну, і другое, штука ў тым, што раней, у наши галантныя часы, людзі ухітряліся нават адзін аднога на дуэлі вызываць па нейкіх там правілах. А калі, ну, просто з пункту гледжання эстэтыкі, эстэтычнае разыходжанне ў мяне. Ну, калі адны там сидзяць там і вось расказваюць, што ў іх самае страшнае, там, гэта там трывалы інстытут сям'і, там, типа, там нейкія геі, там, у іншых там там Ермошина покусала. Спадар Анатоль, вось ён зняў відосік, значит, про, які называўся нават не палітычны эскорт, а просты эскорт. Ну, відосік, ну такое слово для відэо, якое больш за 100 тысяч праглядаў, ну не... Это зайздрасць. Да, гэта, канешне, зайздрасць. З іншага боку, я вось Анатолію неяк сказаў, што калі вы галяком прабеглі па праспекце, то, можа быць, было б яшчэ больш праглядаў. З іншага боку, у твітары Трампа, допустим, ну, огромная колькасць праглядаў, больш, чым там, скажем, якога-небудзь там, ну, там, іншага там чалавек, які займаецца там прафесійна, допустим, твітарам сваім, да? Ну, гэта просто розная увагавая катэгорія асобы, да? Ну, ягоны бэкграунд, плюс тая сацыяльная ніша, якую ён займае, ну, безумоўна. Але, ну, густ же паняцце суб'ектыўнае. Вось з майго пункту гледжання, вось гэта пошла. Мне бы хацелася, каб, ну, было больш творчасці і менш самапрэзентацыі. Таму што калі я, допустим, гляджу на, допустим, далёкі, чалавек далёкі ад таго, каб яго прыводзіць у прыклад, ну, допустим, там ролікі Навальнага, там мала Навальнага. Но там больш, ну, карыснай інфармацыі. А все, што робяць нашы палітыкі, ну, я вось займаюся самапрэзентацыяй, па суті, ну, мне можна. Але тое, што робяць нашы палітыкі, яны таксама займаюцца самапрэзентацыяй на ўзроўні блогінга. Але яны займаюць і павінны б займаць як бы, ну, і іншую нішу, іншую прыступку. І сыходзячы з той адказнасці, якія яны нібыта на сябе павінны браць, ну, дзейнічаць, ну, не так, як я. Спадар Анатоль, ну вось толькі што вас назвалі пашляком.
І ўсё ж таки, калі прыгадваць фразы там і пра Анку пулемётчыцу і пра палітычны эскорт, ну пагадзіцеся, вот как бы можа быць занадта ці не, на ваш погляд? Ну, нічого страшного. Назвали. Я вот году 90-е годы мяне называли агентом міжнароднага імперіялізма. Это гучыць горда. Обвинувачивали в развале Советского Союза, там, что там на разные разведки я працую. Больше того, меня у кайданки заковывали, привозили у КДБ и зачитывали там разные невероятные з'яснения, яких я просто не робил. Меня когда завезли у американку и на 10-й день завели у покой, где сидел прокурор, КДБшник и милициант. И когда я им спробовал сказать нечто там про мораль, про все остальное, и спытался, чего я тут, якія за мной грахі, адзін рассмяяўся мне просто ў твар, сказаў: «О, у вас столькі грахоў, што хопіць яшчэ там не на 1 год турэмна». Гэта іх падыход. Я да гэта стаўлюся абсалютна нармальна. Я ўсё ж такі хочу сказаць, што людзі ставяцца адзін да аднаго па-рознаму. І ёсць тыя, для каго я і па сённяшні дзень з'яўляюся Дзедам Марозам, які мусіць раздаваць нейкія падаркі. Чаму, я не разумею. Нехта глядзіць на мяне як на рудага Чубайса. Я вось ужо 2 гады не з'яўляюся палітычнай фігурай, палітычным функцыянерам партыйным, а на мяне ўсё роўна патрабуюць, каб я нешта рабіў як палітык. Прабачце, я сёння такі ж, як Стась. Вольны мастак. Магу мастачыць. Відэаблогер. Мне, каб зняць вот відэо, не патрэбна ісці ў нейкі художественны савет і спытаць дазвол, ці атрымаць ліцэнзію. Я ж не хадзіў там да Козлова, там, ці да Сяверінца, ці да іншых. Мне ўсё роўна. Я лічу гэта патрэбна. У мяне свая аўдыторыя. Там это десяткі тысяч, там уже сотні тысяч. Я кожны дзень па гадзіне трачу на тое, каб з імі перапісвацца. Вот Стась напісаў, што яны боты. А я бачу там звычайныя шараговыя людзі, якія жывуць у гэтым грамадстве, якія, можа, не вытанчаныя, не дасведчаныя, але яны ёсць. Яны нашы людзі. І яны, у адрозненні ад эстэтаў і спецыялістаў па пашляціне, яны рэагуюць на контент, не на форму, а на контент. І гэта дастаткова у гэтым упэўніцца, калі зайсці на тое ж самае відэа і пачытаць іх. Там вот кулямётчыца, там гэта не фігуруе моцна. Але людзі рэальна там абмяркоўваюць вот ініцыятыву там Канапацкай, каб даць гарантыі поўнай бяспекі Александру Лукашэнку ўжо зараз і цяпер. Вот гэта абмяркоўваецца. Таксама абмяркоўваецца... Ну вы ж Лукашэнку таксама там давалі, рабілі яму апошняе кітайскае папярэджанне, там чарговае. Колькі 2 папярэджання у вас было? Не было папярэджання. У мяне было 25 пытанняў по пытанню на год яго кіравання, якія я прапанаваў, каб Александр Лукашенко прыйшоў аўдыторыю, можа, Еўрарадыё, Свабоды і... Фармальна яно ж не так выглядало. Типа, давай я тебе даю там час, і ты адказвай, то я тут зараз ты устроюсь. Ну, не зусім так. Добра, што вы так успрынялі. А было больш лагодна. Час быў якраз: прыйдзіце ў студыю з незалежнымі спікерамі, якія і адкажыце на гэтыя пытанні. Вот гэта быў дэдлайн. Придите и откажите. Вы у чарговы раз спрабуеце прызначыць сябе прэзідэнтам. На што вы спадзяваліся? Ну, мне просто цікава. Я спадзяюся на іншае, і што трэба нам рабіць разам усім, і спецыялістам па пашляціне, і там недасведчаным у гэтай справе. І вам з Лукашэнкам, вось як вы хацелі разруліць з ім гэту сустрэчу? Я лічу, што калі б людзі падпісвалі вот этот зварот і накіроўвалі ў адміністрацыю, гэта азначае, што мы дапамагаем, я дапамагаю людзям вызваліцца ад страху. Вот, а страх, я літаральна учора пісаў чарговае сваё відэо пра нас. Вось вы палітык сапраўдны, вось вы можете сказаць, 2 гады, но я нічога не разумею, што вы мне адказваеце. Давайте ўсё ж таки вернемся да іншага. Я таксама не ўсё разумею, але стараюся унікнуць у вашу матывацыю. Спадар Анатоль, давайте вернемся да іншага. Хто ведае Стася Карпова, чытае яго Facebook, як я ўжо сказаў, ведае, што ён, фактычна... Мы з Анатоліем удваіх, не можа написать хотя бы один допіс, каб там не уставіць нейкі там матюкі. Але гэта брыдкаслоўе он уставляе так, для того, каб, можа быць, больш эмацыйна пост нейкі свой, патлумачыць думку сваю, скажем, больш проста. Ён нікога не абзывае канкрэтна. Бывае, конкретно абзывае. Конкретно абзывае чаму. Да. І гэта таксама, на мой погляд, ёсць тое, што можна назваць пашляцінай, таму мне таксама. Чаму Стасю Карпаву як бы можна,
А Анатолію Лябедзьку, чалавеку будзільніку, один раз там за 25 гадоў нельга. Я вот гэтага не разумею. Вы лічыце нормально, что узять і у прынцыпе я разумею, стаць там да некага і можа быць з чалавека, з якім ён ніколі не сустракаўся, ну і паслаў яго там на 3 літары. Тая ж самая Канапацкая, з якой быў прысвечаны гэты відэо і якую вы назвалі кулямётчыцай і экскортніцай палітычнай, да. Вы з ёй працавалі не 1 год. Яна ваша паплечніца, яна сябра АГП. Вы, можна сказаць, была. Хай сабе была, але чалавек шмат год вы былі побач. А вы дома яе бывалі, в госці запрашалі, ну, да сябе? Ну, як, наколькі шчыльна вы дачынялись? Прабачце, тут... Я ўдзячны зміцеру. Не гасцявалі і сем'ямі, як кажуць, не дружылі. Вы вот падвялі якраз да таго, пра што я хацеў сказаць, насамрэч. І Стась, ну, магчыма, ён мае нейкую сваю логіку, але ён глядзіць зноў жа на это пытанне вельмі вузка. Маленькую такую. Ну, вот так. Сваю. Ну, сваю. Такую скважину. Господи, боже мой. Так. І глядзіце на эту ситуацию. Фотку Канапацкай забыть не можете. Глядзіце, пра што насамрэч ідзе размова. Я б хацеў, каб мы размаўлялі зараз пра праблему, про якую вы, Зміцер, я прогнозую. Да, я вот просто читаю тое, что пишут вам. Дмитрий Петров пытается. Пытанне Анатолю. Навошта спускаться до ўзроўня перахода на асобы? Вот вы конкретно перешли на особы. Да, вы рассказали, там, ставши на спиной до КДБ, про то, что там узгадняли списы и так далее, пэўныя претензии политичные и все. Но почали-то вы с образ конкретных до человека. Я буду все ж таки паслядоўным. Пра што вы будете, Зміцер, мой прогноз, праз нейкі час ён спраўдзіцца. Праз 3,5 гады вы будете зноў целовать мне ноги. Сутыкніцеся з пытаннем мандата прызначанага дэпутата. І пытанне насамрэч не ў прозвішчах. Канапацкая, Сідараў ці Іванова. Я спрабую якраз гаварыць пра гэта. Таму што мы прывыклі за 25 гадоў, што Лукашенко гуляе ў шахматы дошкай. У 2015 годзе ўпершыню гэта была не толькі дошка, але была і камбінацыя. Тое, што атрымалася, было абсалютнай нечаканасцю для ўсіх. У палату прадстаўнікоў прызначылі 2 людзей не з умоўнай партыі ўлады Александра Лукашенка. І не было зразумела, што з гэтым рабіць, як з гэтым абыходзіцца. І няма адказу па сённяшні дзень. Няма такой кааліцыі, якая паключала ў сябе і экспертную супольнасць, і палітыкаў, і журналістаў да гэтага пытання. Як адносіцца да мандата прызначанага дэпутата. Гэта Лукашенко дапамог усім нам у той ці іншай ступені, што ён падчас апошняй выбарчай кампаніі парламенцкай не прызначыў там, а каб яшчэ 3 прызначыў, то гэта была надзвычай складаная сітуацыя. Таму што ў любым выпадку, хто б там не аказаўся, з якім бы прозвішчам не аказаўся, гэта азначае, што там не ГП, не сацыял-дэмакраты, не БНФ туды дэлегуюць чалавека, не выбаршчыкі, а працадаўца гэта прадстаўнікі ўлады. І яны будуць вызначаць і адміністрировать гэтым чалавекам. Не канапацкая праблема. Канапацкая інструмент стварэння праблем. І глядзіце, што адбывалася. Калі на пачатку усе, і вы у тым ліку гаварылі, ну, ёсць канфлікт паміж кіраўніцтвам АГП такім нейкім і Ганнай Канапацкай. Але пачалася так званая выбарчая кампанія, яна яшчэ не пачалася. А глядзіце, што пачаўся шквал, і гэта спланаваны такі, і ў адносінах да северінца, і падстаўляючы тую ж самую Кавалькоў. А да гэтага, вось тут, пра гэта гаварылі, што самыя лепшыя сябрукі — гэта БХД з імі, дружба, жвачка, і столькі цудаў зрабіла Канапацкая за папярэднія гады. Тут гэта азначае, што гэта пачалася кампанія, каб проста спляжыць гэты праймерыз, які так усе там з розных бакоў імкнуцца ушчыпнуць, пераўтварыць яго проста ў скандал. Вы ж глядзіце, не выпадкова пул першага, а гэта голас у сацыяльных сетках Александра Лукашенко, яны што напісалі? Вы чыталі ж, так? Пра што? Галоўная думка. Але паглядзім, наколькі адстане так званы адзіны кандыдат ад адсоткаў Анны Канапацкай, калі яе туды пусцяць. І я думаю, што гэта адзін з сцэнарой, які зараз агучаны.
Все равно могут запустить Канапацкую ці там Гайдукевича, і напрыканцы я думаю, что зарегіструюць адзінага кандыдата, але зноў жа паставіць яму нейкія малюсенькія адсоткі і паказаць, что ну все равно там скандал, все равно няма там лідарства і гэтак далей. Вот у гэтым самае галоўнае. Усё астатняе камусь не падабаецца форма. Ну окей, мне таксама у нечым форма не падабаецца. Я па сутнасці што агучыў, я лічу, что это абсолютно ну такая рэфлексія на яна павінна была быць. Калі б я быў кіраўніком партыі, я б гэтага не рабіў. Таму што ў кіраўніка партыі вялікі стос абавязкаў і дастаткова малыя ўсё-такі магчымасці для рэфлексіі. Зараз я чалавек вольны. І я магу рабіць такую рэфлексію, асабліва калі чую, што за гэтым стаіць. А за гэтым стаіць пераўтварыць праймеріз проста ў нейкую клоунаду, зрабіць з гэтага пасмешышча, не даць з'явіцца адзінаму кандыдату і проста аблегчыць выбарчую кампанію прызначэння Александра Лукашенка, якую я задаваў тыя ж самыя 25 пытанняў. Дякую. Стась, що ж такі, спадар Анатоль хоць і кажа, што ён не палітык, але вот адказвае на ўсе пытанні так вот добра, як сапраўдны палітык. Ну, вопыт нікуды ж не прападзе. Що ж такі ваше меркаванне? С одного боку, ці павінны, вот вы уже говорили, но я хочу удакладніцца, ці дапушчальныя вот все такие, ну, барацьба локцямі, змаганне, хай сабе за званне адзіна, ці там увогуле падчас выбарчай кампаніі. Здаецца ж, вот глядзіш на Украіну, глядзіш нават на іншыя краіны, там дапускаюць і большае. У нас ці магчыма вот тое, што мы зараз назіралі з маральнага, этычнага пункту гледжання, палітычнай нейкай этыкі, эстэтыкі, так вот змагацца за перамогу з аднаго боку паміж сабой, з другога боку вось спадар Анатоль ўсё нам даводзіць, што дадзены момант ён не палітык, а такі вот відэаблогер, як і ты. Сидим мы тут два простыя блогера. Да, вот простому блогеру, правда, з таким добрым палітычным бэкграундам за спиной. Дапушчальна ці Сидим не? мы вельмі папулярны блогер Анатоль Лябедзькі, не такі папулярны блогер. І не менш папулярны ў Фейсбуку. Ну, куды мне? У меня няма ніякіх сотен тысяч праглядаў. Я здымаю капелюш. Карацей, я пра што? Все, што недапушчальна, яно запісана на самой справе в уголовным кодексе. Все астатняе як бы дапушчальна. З іншага боку, ну, гэта ж грамадства, яно так функцыянуе, што нехта нешта робіць тое, што ён хоча в рамках дзеючага заканадаўства, якое не рэгламентуе ні пошласць, дзякуй Богу, ні талент, дзякуй Богу, ну нічога, в прынцыпе, яно гэтым не займаецца. Ну вось, а нехта іншы, сыходзячы са сваіх уласных установак, ну вось таксама, ну, тыпу умоўны я. Ну, значит, пішу, мне не падабаецца. Што тычыць Канапацкай, то я крыху не разумею, просто, ну, у нас у гісторыі як натуральна няма там магчымасці там паглядзець, там паспрабаваць іншы варыянт, яна як пайшла, так пайшла. Але па-першае, яна нікога не падставляла. Падставіла Кавалькова сама сябе. Ну, сказала бы, ну, чё, ну, да, вось далі мне ці 500 евро, там, типа, ну, я што, павінна была, як грошы Зайдасу іх кінуць абратна, там, нават з Зайдасам непрыгожа атрымалася, не з Зайдасам, а з паплечнікам Зайдаса, неважна. Вось. Да, яна магла сказаць, што, ну, типа, я іх што, павінна была вярнуць? Не павінна была. Ну, замест гэтага яна вось там 5 хвілін, ну, просто за 5 хвілін яна сама себе, по-моему, абсолютно сваімі руками не выцягнула з балота, а яго як бы ім притапіла. Пра Северынца, ну, яна яго таксама ніяк не паставіла. Яна, па сутнасці, сказала тое, што мог бы напісаць пра яго любы абсалютна чалавек, да, на Фейсбуку, прэтэнзіі там да яго, ну, як да рабацячага мужика. Вось. Іншае пытанне, што яшчэ раз скажу, што ну, яна магла гэтага не рабіць, яна магла сказаць пасля, але ну, давайте уявім сабе, як бы працякала бы гэтыя праймеріс, як бы яны праходзілі, калі б не было гэтага скандала. Ну, правда. Ну, калі б не было Канапацкай, ну, збіраліся бы там добрыя хрысціяне, там кепска, што іх не 12 штук, там і Северынец, там. Сидели бы, там, заказывали бы. Ну, и он бы, значит, там сказал, вот, браты христиане, там, помолимся. Ну, кому бы это было цікаво? Типа, осудим геев, подтрымаем моцную семью. Вот, кто-нибудь яшчэ бы там выходил, бело-чырвоны белосцяжок бы поставили. Все.
Ну, правда, ну і хто бы пра гэта, хоць адзін чалавек бы пра гэта напісаў, ну, вось прыходзіла бы там умоўна кажучы рэпарцёр там Радыё Свабоды, там засынаў бы пад сталом, там, ну, Карбалевіч бы напісаў бы таксама, значит, калонку пра тое, што праймерыс працягваюцца, ну, і хто-нибудь яшчэ бы заснуў бы, прачытаўшы Карбалевіча паралельна. Ну, 2 чалавекі бы спалі, там, 3 разам з Карбалевічем, там. Ну і всё. А так, ну, разумееце, слухайте, ну, у нас няма іншай магчымасці зараз развівацца і ў культуры ў нашай, і ў палітыцы, як праз калгас. Ну, мы людзі, якія на 70 гадоў былі пазбаўлены эстэтыкі, все. І нашы мамы, і бабушкі, яны ўсе былі савецкія людзі, пазбаўлены прыгожых прадметаў, прыгожых рэчаў, прыгожага ўсяго. Мы калгаснікі. Мы будзем выпрацоўваць свой густ зараз. Вось зараз мы гэтым займаемся. І адзін аднаму кажам, што ты калгаснік. Ну, да, я калгаснік, вы калгаснік, ты калгаснік. Клас. І паступова мы будзем, конечно, становіцца, ну, танчэйшымі, ну, да, выкшталцонейшымі, прыгажэйшымі, да, ну, в сэнсе, да, духоўна развівацца будзем. Прыдумаем свае скрепачкі. Вось. Ну, і все у нас будзе добра ў выніку. Ну, гэта ж працэс. Калі пагадзіцца вот зараз са Стасем хаця бы у той частцы, дзе ён кажа, што якая б не такая яскравая, скажем, была б кампанія па выбары адзінага кандыдата без Ганны Канапацкай і яе вот гэтых вот яскравых заяў і шыкоўных фотаздымкаў, то фактычна вы, спадар Анатоль, сваім відэо таксама дадалі такого бляску гэтай кампані сваёй. Да, беспрэчна. Я, дарэчы, таксама. Ну, мне сімпатычны разважанні зараз Стаса, таму што ён сам сябе і як бы І апусціў. І зруйнаваў, таму што да гэта ён гаварыў, крычаў караул, глядзіце, пашляціна, а тут кажа, ну, а без гэтай жа пашляціны і ніякага б не было тут... І без рэфлексіі на пашляціны, прашу не забываць. І рух. Ну, так, а ў чым тады... Я просто разумею, я дакладна разумею функцыю кожнага з нас. Разумеете? Это все процесс. Я называю вас пошляком, вы можете называть меня пошляком, и вот мы праз годик-два, праз 3, может быть, праз 300, мы с вами праз 300 годов сустрэнемся с новыми таблеточками, будем молодыми и прихожими все еще, и скажем одинову, ну, погляди, какие мы с тобой теперь стали сэры. Для ну, початку класс. переживем коронавирус, да. А потом про таблеточки. Вы зараз про Канапацкую сказали? Я говорю про коронавирус хлусні. Я еще раз говорю. Прозвище може бути абсолютно розним. Мяне турбуе, вот прайшла кампанія. Ведаеце, у 2015 годзе якія маглі быць прэтэнзіі там да Канапацкай там ці да каго-нибудь іншага? Ну, чалавек, якога абсалютна ніхто не ведае, правильно? Пасля вот трох, пасля, ну, не было па прэтэнзіі. Ну, якія у вас маглі быць? Яе прызначылі, яна нічога не зробіць. Там. Гэта ж не прэтэнзія. Гэта канстатацыя ці прагноз, што будзе. Я говорю прэтэнзіі, таксама як і, дарэчы, у Александра Лукашенко там. У 94-м годзе, ну што можна было яму там уставіць у віну? Ну, калгаснік там, ну, дрэнна размаўляе, можа, ці непрыгожа. Але за ім не было шлейфа, ну, вельмі канкрэтных дзеянняў, да якіх мы можам ставіць, ну, сваё выпрацоўваць свой пункт гледжання і накладваць на нейкія там каштоўнасці, маральныя і гэтак далей, так? Не было зніклых, скрадзеных, не было тысячы людзей, якія адсядзелі. Таксама у Канапацкай. Не было гэтай хлусні, пра якую зараз многія ведаюць. Не было шмат чаго. Зараз у нас ёсць, што ёсць плюс. Ёсць досвед працы, падкрэслю, з мандатам прызначанага дэпутата. І я хачу вот сваім вот этим, як будильнік, так, прызваць, што мы мусім выпрацаваць гэта. І журналісцкая супольнасць. Калі мы будзем зноў пойдзем па нейкай лініі канфармізм, ага, хай прызначаць, і ён мне будзе даваць нейкую крышачку, эксклюзіўную інфармацыю, і гэта мне ў працы аблягчае, гэта ўсё супер. То мы выйграем недзе у маленькім, тактычна, але стратэгічна мы зноў будзем прайграваць. Я думаю, тое, што вот зараз адбылося з усім гэтым, да чаго яно мусіць падштурхоўваць палітыка ў першую чаргу, да і шараговых грамадзян, усё ж такі знаходзім магчымасці дабівацца, каб у Беларусі вярнуўся парламентарызм. Это тое, што, відаць, гаварыў і Стасі сваімі словамі, пра каб культура палітычная, яна... Кривымі сваімі пошлымі словамі. Не, ну, у нас у кожнага ёсць свая лексіка. Ну, што ж вы не хваравіта так ставіце? Да, Туліна? А Туліна пашыраецца. З кожным вот абзацам мы з вами пашыраем гэтую прастору. Вось так я заглаў. А Туліна пашыраецца. Будзе 300 000 праглядаў, як у Лябецкі, адразу ж. Стась, ты мне лепей скажи, калі прыняць вот, ну да, вот мы зараз калгаснікі і пашлякі, но мы расцём,
таблеточки маладзільныя На 300 прымаем, гады. чакаем, каб праз 300 гадоў мы былі ўжо такія эстэтычна празрыстыя і чыстыя. Такім чынам, ўсё ж такі, сёння, вот добра, спадар Анатоль не палітык, чалавек-будзільнік, ён как бы... Что за прикол с будильником? Я просто пропустил, например. Это ты пропусціў, потым пагугліш, табе ўсё падкажа. Адразу ж не ўсё. Ён можа, па яго словах, сабе дапусціць вот такія выказванні і здымаць такое відэо з такім вот контентам. Але, скажем, можа быць, і ўсім астатнім удзельнікам праймерыс трэба было паддаць аганьку і зрабіць выбарчую этую кампанію адзінага весялейшага такога чына, такім чынам адказваючы Канапацкай у яе, ну, так як она запустила, так і... Але яны не могуць. Яны не могуць лідеры. Справа ў тым, што... Я так подозреваю, што розная матывацыя, чаму яны не могуць. Просто праблема ў тым, што вось, ну, уяві сабе маленькі хлопчык, вось ён хоча, допустим, іграць на піаніна. Ну, вось яго пакліканне такое. І вось ён грае год, 2, 3, 23. І ўрэшце рэшт яму хтось кажа: слухай, там, дядя, а ты в курсе, што ты за 23 гады ні разу ў ноты не трапіў? А ён все жыццё свайму гэтаму прысвяціў. Ён уже все кабакі затрахаў, разумееце, сваім іграннем. Ён зарабляе на гэтым нейкія грошы там, да? То есть под піанінам мы маем на ўвазе палітыку. Ну просто як гэтаму чалавеку, допустим, калі ему там 40, сабе прызнацца, што слухай, дядя, это не твоё. Ну, гэта немагчыма, хутчэй за ўсё. І вось яны будуць піяністы іграць як умець, і ну яны не раздрапаюць унутры сабе вось гэты драйв, пачаць там элегантна сварыцца. Ну, допустим, яны пісаць не ўмеюць, может быть, яны гаварыць не ўмеюць, может быть, у іх няма ідэі. Он ж не можа нарадзіць як курица там, як тут вышоў капряд, выдзеліць по адной ідэі на дзень там, допустим, да? Ну не можаш. Ну і все, яны не будуць. Таму іх трэба варушыць, таму іх трэба придумваць скандалы з імі, нават калі яны супраць. Ну неяк так. Ну, мы вось, да. Вось Стась лічыць, што яны не могуць адказаць так, як Канапацкая задала тон, таму што яны просто не могуць. А вы як лічыце, чаму яны не могуць? Ну, па-першае, калі б яны прынялі вось гэты тон, то яны просто падагрэлі, яны б таксама інвеставалі ў разбурэнне праймерыс. Ўсё ж такі зараз... Можа, наадварот, да прыцягнення кампаніі, увагі да праймерыс. Увага гэта адно, але увага ж яна можа быць такая і скандальная, што там, ну, сабраліся нейкія недалёкія людзі, так, і адзін аднаму чубы рвуць. Так, гэтаму можна прыцягнуць увагу, але ж мы гаворым пра тое, што праймер — это ўсё ж такі пазітыўная кампанія. Ну, яна мусіць быць па сутнасці. Людзі б там хацелі пачуць, убачыць альтэрнатыву і персанальную Лукашэнку, і палітыкі, якую паправодзіць Лукашенко. Таму вот падтрымоўваць яе тон зараз, станавіць яе позу, на гэта і быў разлік, я думаю. І калі б лідары палітычных арганізацый, якія ў праймерыс вот сталі на яе ўзровень, то яны б яшчэ больш бы разбурылі праймерыс як магчымасць вызначальнатывы для прыхільнікаў пераменаў. Таму вот я думаю, што яны гэта не маглі у першую чаргу. Мне да вас пытання, за кошт чаго людзі будуць выбіраць у праймерыс паміж кандыдатаў, калі кандыдаты адзінае, што робяць, гэта ў лепшым выпадку рэфлексуюць на Канапацкую. На фота Канапацкай, на словы Канапацкай. Ну, мы з вами так робім. А яны, на шчасце, пакуль не тое, ні другое. Я думаю, многа зараз залежыць вот ад таго, ці пройдуць у Беларусі нармальныя дэбаты. І там будзе ўсё. Там можна і пра геяў гаварыць, северінцаў, там, і ўсё, што заўгодна. Яны павінны дачакацца дэбату. Ну, я говорю про інструмент, якім чынам. Не, конечно, яны паглядзім якую стратэгію. Я думаю, у кожнага ж ёсць нейкі свой штаб, нейкі мазгавы штурм. Зараз яны паедуць па рэгіёнах. Я не адказваю, я сказаў, што я не ў штабах, не ў гэтых групах там, так? Але паглядзім. Гэта адзін варыянт, што нейкі ёсць хатнія загатоўкі. Паглядзім. Я таксама магу быць крытычным. Я ж чалавек-будзільнік, нічым не звязаны. Але другое, я лічу, што вот рэдакцыі там нейкія пляцоўкі мусяць стварыць для нармальных дэбатаў, дзе мы убачым, якія ёсць адрозненні паміж там Казловым і северінцам, паміж Кавальковай там і Губарэвічам. Яны абавязкова ёсць. А калі высветліцца, што адрозненняў няма? Ну як няма? Ну просто я ведаю рознае стаўленне вот да тых праблемаў, якія там, напрыклад, вы пералічылі. У іх розны падыход. Яны будуць. Усё астатняе ад таленту вядоўцы, каб ён вывеў на гэта. Але пагадзіцеся, вот я пагажуся тут са Стасем, калі прыязджаюць у рэгіён,
Вот 5 человек и рассказывают Севярынец про тое, что каждый день выходим на площадь. Ковалькова про необходимые реформы. Янукевич про там выход с АДКБ и ЕАЭС и так далее. Ну, придуць, ну, паслухаюць сур'ёзныя там 50-60 чалавек. А калі б у кампаніі з імі была Канапацкая, і вот все гэтыя скандалы, ўсё это чуваць, і людзі, колькі людзей прыйшло б вот просто для того, каб на яе паглядзець, а раптам яна вот у сваёй гэтай сукенцы прыедзе, а заодно і паслухаюць. Ведаеце, ёсць попыт на скандал, і ёсць попыт на пазітыўную альтэрнатыву. Тут трэба просто вызначыцца, так? У які храм вы хочаце хадзіць ці быць наогул па-за яго межамі. Трэба вызначыцца. Я бачу, напрыклад, па сваіх відосах ці як там так ці відэаках, я бачу, што ёсць попыт на альтэрнатыву. Як людзі рэагуюць? Людзей не скандалаў, людзі хочуць пачуць, ну, людзі хочуць Дзеда Мороза, так, які вот нешта вырашыць у іх надзённых пытаннях, там, абароніць секонд-хенды ад Беллегпрама, ці вырашыць пытанне, як працягваць займацца навукай і не пайсці ў армію, і гэтак далей. Усё ж такі, па вялікаму рахунку, большасць вось тут. На каго вы арыентуецеся? Хто ваша мэтавая група? Ведаеце, хто будзе ваша мэтавая група са скандаламі? Гэта ўсе чыноўнікі будуць сядзець. Будуць сядзець, грызці там сенечкі, там піць каву і за салодай говорить: ох ты, супер! Таму што Александр Лукашенко будзе проста яшчэ хадзіць і вітальныя нейкія тэлеграмы пісаць. На каго мы арыентуемся? Хто наша група? Дзякуй вялікі. Апошняе слово, Стась, коротко, ўсё ж таки па тэме нашай размовы. Выбары і мараль сумяшчальныя ці не? Вельмі коротко. Хотелось бы, каб просто люди выбрали, дакладней не выбіралі, а сумяшчалі, каб быў і скандал, і штосьці, ну, і нешта іх асабістае. Таму што зараз гэта людзі вельмі моцна залежаць ад СМІ, і як людзі прызначаныя на пасаду тых, пра якіх людзей напішуць у СМІ. Самі яны ніякага доступу да свайго электарату не маюць, таму іх праймеріз выглядае надзвычай сумна. Нават з Канапацкай ён гамеапатычна смешны. Ну, гамеапатычная Канапацкая. Ну, яны пасмяяліся крыху, паскандалілі, зараз гэта заглохне і все. Ну і все. Гамеапатычны эфект Канапацкай, гамеапатычны таксама. Стась ўсё ж таки выступае за тое, каб больш трэшу і угару было. За тое, каб было і тое, і тое. Просто каб у людзей была нейкая свая, ну, харызма, пазіцыя, выхад да выбаршчыкаў. І тады, ну, будзе вельмі прикольна, калі яны пачнуць сарацца паміж сабой. Класна. Дзякуй вялікі. Ну, вот такія меркаванні. Анатоль Лебедька, Стась Карпаў. Працягваем сачыць за тым, што адбываецца падчас праймерыз і ўвогуле ў палітычным жыцці Беларусі.